А цяпер моя улюбёная рубрика, прысвечаная пярлінкам народнай мудрасці. Вось вам некалькі файных прыказак і прымавак, якія нам дапамогуць не блытаць словы свята і свет. Прыйдзе тата і наша свята. Аптымістычна заяўлялі нашыя продкі ў спадзеве на нешта добрае ў будучым. І мы паўторым за імі. Для вар'ята штодзень свята. Так звычайна пагардліва казалі пра легкадумных і недалёкіх людзей, якія не хацелі працаваць і дбаць пра будучыню, а адно шукалі забаваў. Баба з калёс, каню свята. Варыянт вядомай прымаўкі «баба з калёс», а каня як чорт панёс. І, мяркую, не варта сёння шукаць тут нейкіх старых гендерных стэрэатыпаў, бо ў цэлым вядзецца пра нешта, што стварае праблемы, абцяжарвае кагосьці. Чалавеку быццам нашмат прасцей, калі хаця б адным клопатам ці праблемай у жыцці становіцца меней. Каб свінні рогі, то і ўвесь свет збадала. Так звычайна крытычна выказваюцца пра чалавека, які дужа хоча, але не можа здзейсніць нейкія свае планы. Як правіла, гаворка ідзе пра таго, чые памкненні і жаданні не вельмі добрыя. Дык вось жа, дарагія сябры, хай жа цэлы свет будзе для вас адкрыты. І кожны дзень будзе для вас як свята. Усяго найлепшага, сябры! Вітанні, шаноўнае гаспадарства. А як сёння вы без беларускай мовы? Я, да прыкладу, свайго жыцця без яе ўявіць не магу. Таму што беларуская мова – гэта повесць з мінуўшчынай. А пра гэта мы паразмаўляем з нашым нефармальным гісторыкам і журналістам, грамадскім актывістам Алесем Кіркевічам. Прывітанне, Алесь. Привет. Ты вядомы шмат каму як беларускамоўная асоба, якая заўсёды размаўляе па-беларуску. Это неправда. Як жа сталася так, што беларуская мова ўвайшла ў твоё жыццё і захапіла беларушчына цябе? Ну, зацікаўленасць проста. То бок я не магу пахваліцца, што вырас на вёсцы і чуў заўжды там казкі, калыханкі, таму што я... Ты гадаваўся ў расійскамоўнай сям'і. У расійскамоўнай гарадской сям'і і ўжо не ў першай пакаленні гарадской сям'і менавіта. У меня, ў прынцыпе, вёскі не было і магчымасці туды паехаць нешта пачуць. Таму, як не дзіўна, праз гісторыю. То бок я чытаў гісторыю, вельмі цікавіўся. Нават біяліт мне не вельмі падабаўся в школе. Лічыў, што это такая сумная, нецікавая нейкая фігня. А гісторыя, да, і проста праз гісторыю я знайшоў, што шмат такія рэчы ад нас хаваюць, шмат такія рэчы у нас забралі. І адным з такіх вот фактараў была мова. Таму вось меня тады яшчэ зачапіла, што вот беларуская мова это не проста сродак маўлення, а нейкая каштоўнасць і нейкая рэч, якая сведчыць пра цябе як пра чалавека, пра асобу, нейкая візітоўка твая. І тады вось уже пазней прайшоў нейкі час і ўжо ў маладым фронце, калі быў это 2009 ці 10 уже нават год, 9, я ўжо прыняў рашэнне, што трэба ўжо па-беларуску, таму што я ўбачыў упершыню людзей, которые прынцыпова гавораць па-беларуску заўжды ў любых сітуацыях. Ось это было такая цікавым таким фактарам. Неяк так оно пайшло, і таму ўжо далей в розных сітуацыях, стыкаючыся там з непаразуменнямі, з рознымі там часам канфліктнымі сітуацыямі, але мову я неяк трымаў, але зараз я прасцей да этого нашмат стаўлюся. То есть я магу і па-расейску паразмаўляць. Я не буду казаць камусьці, хто мне кажа па-расейску: «О, это ваше гаварывай нормально, не на сваёй сабачай мове». То бок такі агрэсіўны максімалізм праходзіць нейкі час. І я думаю, што это класна, калі проста для нас, для ўсіх, для большасці беларусаў мова стане часткай нармальнасці. Просто хочаш на ёй размаўляй, хочаш не размаўляй, як бы хочаш па-ангельску размаўляй, па-польску, па-украінску, па-расійску размаўляй. Калі гэта не будзе проста нейкім канфліктным чымсьці. Ты захапіўся беларушчынай у падлеткавым узросце. З якім стаўленнем, з якімі рэакцыямі ты сутыкаўся
у быце сваім у Беларусі? Ну, я яшчэ застаў у Беларусі той прекрасны час, калі цёткі ў крамах альбо там афіцанткі не разумелі, што такое гарбата. Пазней уже там в 2010-х, там в канцы 10-х гадоў это все выправілася. Бок ты заўважыў таксама і змену яшчэ. Да, я застаў, калі там не разумелі в чыгуначных касах, што такое квіток, калі там гарбата, какая гарбата. Ну, людзі не разумелі, і нават прикольна было, ну, калі я быў юнаком, вот так вот как-то прикалываться некімі словамі, там закидывать, каб, ну, чалавек не разумел. Быў свайго роду тролінг такі быў, ну, зразумела. Ну. Пазней все неяк нармалізавалася, і я не памятаю, каб у другой палове 10-х гадоў хоць раз сутыкнуўся з нейкай негатыўнай рэакцыяй на мову. Скажы, а ты заўважыў, што была сапраўды беларусізацыя? Бо шмат хто падкрэслівае, што беларусізацыі як такой мяккай беларусізацыі не было. Просто людзей, у тым ліку беларускамоўных, нейкіх актывістаў, папулярызатараў беларускай мовы менш ціснулі у той момент, а не спрыялі ў той же час. Ну, эта либерализация, мне сдается, ну, как слово либерализация, дали больше свободы. То есть это ж не была некая директива, некий грант от президента, от Макея, который там, вот вам деньги, вы там развиваете мову. Не, просто дали больше свободы, и это офигенно показало, что есть потреба в мове, есть, ну, запад сярод людей. І таму оно все расцвіло. То есть, ну, в этом класс. Этому хотя б не перашкаджалі нейкі час. А цяперашнія захады рэжыму ў Беларусі скіраваныя на фактычна знішчэнне беларускай мовы і культуры, пераслед ласцінкі, скасаванне таварыства беларускай мовы, пераслед беларускамоўных людзей. Які гэта, паводле цябе, будзе мець уплыў на стан беларускай мовы? Удасца нам захаваць яе толькі тут? Ці ўсё ж такі пратрывае яна ў Беларусі? Ну, быў і савецкі перыяд жудаснай русіфікацыі. Але там была вёска. Цяпер вёска знікае як такі натуральны асяродак беларускай мовы. Ну, я думаю, што мова ў кожным разе застанецца, але, ну, генеральна это будзе залежаць ад паспяховасці беларускага праекта ў прынцыпе. Калі у нас будзе свая дзяржава, калі атрымаецца Беларусь як праект, тады мова будзе запатрабаваная, на ёй будуць вучыцца дзеці, на ёй будуць размаўляць, пісаць кнігі, здымаць кіно і таму падобнае. Калі гэта будзе сітуацыя эміграцыі, дыяспары, ну, то есть это все будзе сумна. Мова захаваецца, зноў жа, в кнігах, але гэта не будзе штосьці масавае. Алесь, а вось як ты расцэньваеш дзейнасць такіх людзей, як, да прыкладу, Вольга Бондарова, якая і помнік ліквідавала Ларыся Геніюш у Зэльве, якая ўвесь час атакуе беларускую мову. Вось хто гэтыя людзі, як іх можна акрэсліць, гледзячы на іх вот з погляду сучаснага беларуса? Ну, есть такое хорошее российское слово «юродивые». Такие дзіўныя людзі, яны всплываюць вот такія вот часы, як зараз. То бок, і чамусьці карыстаюцца нават там нейкімі уплывы маюць, ці праз іх нешта робяць. Но яны всплываюць на паверхню, вось такія безумцы. Можа быць такі знак эпохі цікавы. Знак эпохі позняга лукашызма, што людзі з псіхічнымі расстройствамі, яны могуць там ліквідаваць помнікі альбо пісаць скаргі на нейкія установы, на лацінку, на нейкія там феномены беларускай культуры. Так а што гэта значыць таксама, што і сістэма ўжо няцэльная, калі праз нейкія вось гэтыя шчылінкі такія пралазяць такія, ну, кантраверсійныя, вельмі неадназначныя асобы, якія проста апантаны нейкай ідэяй, вось адкуль столькі агрэсіі ў яе. Ну, рабіце высновы самі, калі яе крытыкуе, з ёй потом сцепілася прадстаўніца Белай Русі, калі Бондарева адначасова піша даносы там і на Ларысу Геніюш і на гродзенскага мэра, напрыклад, да? Што он там неправільны сыр там взял в руки, на які написано Губерт. Значыць, сістэма нецэльная, значыць, уже, вось кажу, феномен позняго лукашызму. Вось, цікавая кніжка Шмаркеса это ёсць, як на, господи, «Осень патріарха». Вось. Таму, вось, мне здаецца, мы падыходзім да чагосьці падобнага. Ну, гэта з аднаго боку прыкрая справа, з другога можа даваць пэўную надзею, так? Ну, в прынцыпе, беларушчына як такая дае пэўную надзею, таму што, вось, калі кажуць, вот, Беларусі не будзе, господи, дрозофілы. Мы ж тут жывём, як бы сёння нарадзіліся, завтра памрем. А Беларусь яна была і будзе. Я на это спакойна стаўлюся. Тому Беларусь пережила столькі катаклізмаў. Просто хутчэй яна будзе, але альбо пазней, тут цяжка сказаць. Але в прынцыпе, в гістарычным плане ёсць такая ўпэўненасць, што, ну, все у нас будзе добра. І нават тыя прыкрыя падзеі, которые адбываюцца апошнімі гадамі, яны в нейкім сэнсе нават набліжаюць тую Беларусь нацыянальна арыентаваную, свабодную, пра якую шмат хто з нас марыць, таму што за гэтыя гады,
Ну вот выплыло все, выплыли такие люди, как Бондарева, выплыли іншие люди, Азарёнки, и ось, они ось, матушка Гавриила, вот это вот все. И отрывается, что вот они в одном вот на этом боку зла концентруясь просто вот этот вот весь негатив. Все это черносотенное, советское, антибелорусское, вот оно вот все загрузилось на один корабль, и этот корабль он потоне разом з ним. А у нас все буде добре. Тобто зараз такий час, коли вот чорне, біле. Ранее оно некое такое шерое было все. Кто свой, кто чужий, там до конца не зрозумело. А зараз оно максимально просто ось так по боках разыходится, и мне здається, что в этом есть свой плюс. А ты яшчэ аўтар вельмі паспяховага папулярнага праекту Ну, дзякуй. «Трызуб і пагоня». Як з'явілася ідэя яго рабіць? І чаму ты адчуў патрэбу уключыцца вось у папулярызацыю беларускай гісторыі? Тут хутчэй пытанне, чаму ні ў каго іншага не ўзнікла такой ідэі раней за мяне. Таму што она ўзнікла, эта ідэя, она доўга варілася. Я яе прапаноўваў сюда-сюда, і ўрэшце-рэшт будзем беларусамі згадзілася. Ну, таму што это самы час, акурат вайна, і у украінцаў быў па зразумелых прычынах цалкам справядліва негатыў датычна Беларусі, неразуменне, што там адбываецца ў Беларусі і чаму адтуль ляцяць ракеты, а беларусы з гэтым нічога не могуць зрабіць. І трэба быў нейкі пазітыўны прадукт на аб'яднанне, што ў нас ёсць агульнага. Ось. І мы рабілі, так падумалі і вот зрабілі такі праект. То бок там уласна пра гістарычныя паралелі, таму што у нас шмат што падобнае з украінцамі. І адносіны з Расіяй, і Рэч Паспалітая, і Савецкі Саюз. І ось шмат такія моманты паўтараюцца, і яны зразумелыя і тут, і тут. То есть, з нейкімі адрозненнямі, што там быў, напрыклад, Голадамор, у нас былі нейкія іншыя фактары. Мы зрабілі гэты праект, і ось было прыемным шокам, што большасць людзей, прынамсі, которые каментуюць гэтае відэо, яны украінцы. І таких простых каментароў кшталту, яка гарна беларуская мова, я все чудово розумію, мені не потрібні субтитри, і до того, що вони пишуть там про свої гістаричні розважання, своє бачення, десь спрачаються. Ну, тобто, це цікаво, це такий проєкт на інтеграцію культураў, культурних кодаў. А яшчэ адзін твой праект Beer and History таксама меў месца і развіваўся тут у Беластоку. А можаш пра яго расказаць таксама? Гэта таксама праект, які папулярызуе беларускую гісторыю. Меў ён поспех тут сярод беларусаў у Беластоку? Ну, меў, калі вот дагэтуль пытаюцца, калі будуць сустрэчы, калі адновяцца сустрэчы, бо мы зараз зноў жа не праводзім, зноў жа на паўзе это все. Просто сабрались з сябрамі, падумалі, нам цікавая гісторыя, паразмаўляць пра гісторыю, выпіць чаго-небудзь. І а чаму з гэтага не зрабіць клуб, магчыма, іншым людзям таксама это будзе цікава. Ну і мы просто ў той бар, в котором ходзілі, дамовіліся, давайте мы будзем рабіць лекцыі раз на тыдзень па серадах. Праектар, мікрафон, нейкі госць, гісторык. Але у нас потом былі літаратары і музыкі, і знаўцы этнаграфіі. І вось лекцыя гадзінкі на паўтары. Абсалютна не змушаны ні акадэмічнай атмасферы, то бок людзі там п'юць піва, ходзяць папаліць і задаюць пытанні. Это частка старой добрай еўрапейскай акадэмічнай культуры, калі пасля лекцыі в універсітэце выкладчык мог пайсці са студэнтамі в Берліне, в Мюнхене, дзе-небудзь в Парыжы і выпіць піва альбо віна і паразмаўляць пра гісторыю, пра філасофію, пра Арыстоцеля. Якія тэмы вы там закраналі? Пра што расказвалі? Ну, вельмі розныя. У нас былі тэмы і по старажытных розных перыядах, там фортыфікацыя, войска, ВКЛ, такія вось пафасныя. Былі тэмы там этнаграфічныя розныя. Вот у нас Катя Ваданосова таксама прыходзіла, распавядала пра музычныя інструменты, асобна пра народны строй распавядала. У нас Орлов захаживает перыядычна там са сваімі, калі у него новыя кнігі з'яўляюцца, Владимир Орлов, он зразумела, як гуру гісторыі. Ёсць у цябе свая любімая тэма у беларускай гісторыі, нейкі, можа, перыяд, які цябе асаблівым чынам неяк захапляе, натхняе? Ёсць. Што гэта? Другое, чацвёртае стагоддзе нашай. Готы, готскі шлях праз Беларусь, который праходзіў. То бок гэта племя германскае, наколькі я памятаю, праз якіх нас балты, цяперашнія літоўцы называюць, між іншым, гудамі, так? Менавіта. Это самы цікавы, на мой погляд, загадкавы і недаацэнены перыяд нашай гісторыі, таму што мы звыкліся, што ВКЛ, Рэч Паспалітая, Русь, полацкае княства. А што было да гэтага, тыпу нічога не было. Хадзілі нашыя продкі з каменнымі сякерамі і ўсё.
А гэта неправда. Все наши суседзі, і украінцы, і палякі, і літоўцы, яны уже адкрылі, што вот, да, тут была вялікая готская цывілізацыя в антычныя часы. То бок наш рэгіён не быў часткай рымскай імперіі, але тут было цікава. Тут быў гандаль, тут былі войны, і мясцовыя хлопцы там хадзілі наймітамі кудысьці там на Балканы, в какую-нибудь Хорватию альбо там на тэрыторыю сучаснай Нямецчыны. Сувязі, кантакты круціліся, і пра гэта сведчыць агромністая колькасць на сёння знаходак, которые, на жаль, не заўжды зроблены навукоўцамі, археолагамі, часта зроблены чорнымі капальнікамі, але гэтая колькасць, она просто здзіўляе. І, напрыклад, шанец знайсці в Беларусі рымскую монету нашмат больше, чым знайсці монету Вітаўта. Таму што, ну, і это сведчыць пра тое, што эканоміка была нашмат круцейшая, чым нават у ранняе сярэднявечча. А чаму ты казаў пра готскі шлях? То бок гэта была пэўная дарога праз Беларусь. Да, ну таму што ёсць тэрмін бурштынавы шлях, той, который пасля перезагрузился вариант из варяг в греки. Вот с Черным морем и Балтикой. Але до викингов это все то же самое было за 600-700 годов до этого. То есть та же самая схема, что есть реки, есть как, ну, реки это тогочасные такие магистрали, шоссе, праз якія ідзе гандаль. І ёсць как бы прикольные чуваки, которые трымаюць гэты гандаль, крышуюць в нейкім сэнсе. І толькі тады гэта было ў сярэднявеччы викинги, варяги, а до гэтага гэта былі готы. Так наш рэгіён стаў часткай глобальнага свету тагачаснага. Ну, асобная тэма, я кажу, што я вельмі спадзяюся, што пра гэта хто-нибудь напіша больш дысцыплінаваны, спакойны і начытаны, чым я. І кому будзе дастаткова часу. Не трэба прыбядняцца, я з задавальненнем прыеду, напэўна, на вашыя спатканні клубу Beer and History. Не, я хочу паслухаць пра готаў і каб, ну, паглыбіць свае веды і крышачку далучыцца да вашай суполкі. Дзякуй вялікі, ну, поспехаў і плёну ва ўсіх справах. Дзякуй, бачымся.